Гукі стрэлаў і кулямётныя чэргі, што праразаюць лясную цішыню, быццам пераносяць гледачоў у 40-е гады мінулага стагоддзя. У ваенныя часы ў Хаваншчыне, на вялікім востраве сярод Рыгвы, куды і зараз вядзе адна толькі кладка, дзейнічала брэсцкае абласное партызанскае аб'яднанне. Ветэран Вялікай Эйчыннай вайны Фёдор Сцяпанович Трудзько жыў тут, калі яму не было і 14, але дагэтуль памятае ўсё дакладна. Поскольку здесь наш отряд был тоже самый такой семейный, очень крупный, у нас было очень собрано здесь много детей, решили создать партизанскую школу, чтобы привлечь детей к какому-то организованности, чтобы не бегали по лесам, потому что самолеты все время, разведчики курсировали, разыскивали партизанские зоны. Очень мне трогательно то, что Ивацевичи сохранили вот этот прекрасный уголок для памяти наших детей. Штогод у апошнія выхадныя мая ушанаваць памяць прыязджаюць сотні людзей з усёй Беларусі і нават з суседніх краін. Приехали посетить и поклониться земле белорусской, поклониться партизанскому движению, посетить мемориал Хованщина. Не первый раз мы здесь возим большие делегации. Сегодня мы приехали с детьми, приехали главы поселений, значит, наших. Поэтому с большим удовольствием участвуем во всех мероприятиях. Сёлета асаблівую увагу арганізатары мерапрыемства надалі рэканструкцыі быта партызан. Акрамя школы, тут можна было ўбачыць, як шылася адзенне і рабіліся з абрэзкаў тканіны цацкі, паназіраць за тым, як рамантавалі абутак і як гатавалі ежу. У хаду тут былі няхітрыя стравы з ляснога шчаўя і крапівы, а муку малолі з дапамогай жорнаў. У нас есть очень много свидетельств именно тех, кто воевал в этих местах, свидетельств живых. Пока еще они живы, пока могут нам рассказать, мы, конечно, пользуемся их информацией и доносим эту информацию до посетителей. Именно вот в таком интерактивном действии. Удзел у мерапрыемстве узялі каля паўсотні рэканструктараў з ваенна-гістарычных клубаў Беларусі і Расіі. Рэканструктар Яўген Белкін прыехаў у Хаваншчыну з расійскага горада Каломна. Акуляры на ім, як і нарукаўная павязка і ўсе прывезеныя рэчы, сапраўдныя сведкі ваенных часоў. Нам было очень интересно, так как все-таки это родина партизанщины, и мы хотели также поучаствовать. Тут была реконструкция, также сделали интерактивную площадку. Мы решили представить здесь перевязочную партизанской санчасти. Значит, привезли инструментарий хирургический, который мог находиться у фельдшера в укладке, различные медикаменты, препараты. Госці Хаваншчыны змаглі наведаць зямлянкі, патрымаць у руках тагачасную зброю, паспрабаваць сапраўдную салдацкую кашу і, канешне, паспяваць ваенныя песні. Да прыкладу, усімі любімай Кацюшы сёлета спамняецца роўна 80 гадоў. І хочацца верыць, што так жа добра, як радкі гэтай песні, людзі будуць памятаць праз гады і подзвіг тых, дзякуючы каму мы жывём пад мірным небам. Алена Ракусь, Олег Завадскі, Миколай Рудскі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Родную, а любовь Катюша